калі катуюць у турмах журналістаў, а Беларусь ператварылі ў палігон, рабіць такія візіты это толькі легітымізаваць Лукашэнку, даваць яму адчуванне беспакаранасці, падтрымліваць далейшае злачынства рэжыму. А самае горшае, такі візіт ён толькі разбурае еднасць еўрапейскага звязу Вялікабрытаніі і ЗША ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Трэба разумець, што Лукашэнка гэта злачынца, які захапіў уладу, і ніякім чынам не праводзіць сустрэчаў з ім на высокім узроўні. Калі б Лукашэнка хацеў саступак альбо зняцця санкцыяў, ён ведае, што рабіць. Гэта спыніць рэпрэсіі, пачынаць вызваляць палітвязняў. Ён нічога падобнага не робіць, а таму ўзнагароджваць яго такім візітам ганебна і несвоечасова.